Навести парадак у беларускіх лясах запрашаюцца жыхары Прынёмання. Заклік гучыць у рамках рэспубліканскай акцыі «Адновім лясы разам». Мерапрыемства, якое адначасова праходзіць ва ўсіх рэгіёнах краіны, сёлета ладзіцца ў 10-ты раз. Пасадкі лесу на Гродзеншчыне традыцыйна праходзяць з удзелам вялікай колькасці неабыякавых гараджан і жыхароў сельскай мясцовасці. Мінулагодняя 9-я па ліку акцыя з'яднала рэкордную колькасць гродзенцаў. Да справы аднаўлення лесу далучылася каля 10 тысяч чалавек. Папярэдні запіс ахвотных на удзел у сёлетнім тыдні лесу дае падставы меркаваць, што пастаўлены ў 2016 годзе рэкорд будзе пабіты. Уже около 3000 человек уже приняли участие в данной акции. Всего мы ожидаем, что их будет порядка 7000. Люди активно записываются. И, пользуясь случаем, хочу еще раз всех пригласить. Кто желает помочь принять участие в акции «Неделя леса», пожалуйста, обращайтесь в ближайшее лесхоз или лесничество. Всех обеспечить посадочным материалом, орудиями труда и предоставить участок леса для непосредственной работы. Як заўжды, у акцыі стаўка робіцца на падлеткаў, у першую чаргу наведвальнікаў школьных лясніцтваў. Як лічаць спецыялісты, удзел юных грамадзян у пасадцы беларускіх лясоў мае вялікі выхаваўчы сэнс. Ахвотна на заклік леснікоў адгукаюцца і дарослыя. Сёлета рамкамі акцыі будзе ахоплена некалькі лясных участкаў Прынёмання. У першую чаргу гэта тэрыторыі, якія моцна пацярпелі ад урагану летам мінулага года. Усяго ў межах акцыі, якая прадоўжыцца да 8 красавіка, плануецца аднавіць каля 700 гектараў лесу.